На телеканале МКТБ информационный выпуск «Новины час мясцова» у студии Юлия Круг и галоўнае сёння. Сонечное радио «Молодечна» официально заговорила у белорусской ФМ-просторы. Открытие радио «Молодечна» ФМ отбылося 8 листопада. Настрой на позитив и творчесть у дзённым отделении знаходжання людей с инвалидностью и пожилых людей при Молодеченском центре соцобслуговывания проходят репетиции незвычайного оркестра. У лесе под Молодечна з'явілася незвычайная жывёла, норка альбіноса знайшла себе притулок поблизу людей. Сонечное радио «Молодечна» официально заговорила у белорусской ФМ-просторы. У тестовом режиме на хвале 89,2 музычный джингл «Молодечна ФМ» прогучаў яшчэ 23 кастрычніка. А ўжо сёння о 7 гадзіне раніцы у прамым эфіры гараджане пачулі чарговы выпуск новага шоу «Разбудильник». З'яўленне радыёстанцыі стало адной з галоўных падзей гэтага года на медыйным рынку рэгіёну і Мінскай вобласці. Сярод сведак урачыстай цырымоніі адкрыцця былі жыхары горада, ганаровыя госці і здымачная група МКТБ. Час X для нового регионального бренда «Молодечна ФМ» сонечное радио надышоў праз 2 тыдні тэставага рэжыму. 8 листопада студия радыёстанцыі расчыніла свои дзверы для першых гостей. Право разрезать чырвоную стужку ў знак адкрыцця і пачатку вяшчання ў поўным фармаце былі ўдастоены прадстаўнікі органаў улады. У іх ліку дэпутат палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь Людмила Кананович і намеснік старшыні райвыканкама Алеся Лукоўская, таксама дырэктар тэлевізійнай вяшчальнай сеткі Валянцін Давідович. Дарэчы, «Молодечна ФМ» уваходзіць у склад менавіта гэтага прадпрыемства. Павіншаваць і падтрымаць радышчыкаў прыйшлі і калегі, супрацоўнікі тэлебачання і Молодеченскай газеты. Мне бы хотелось, чтобы вы стали диалоговой площадкой со своими слушателями, потому что просто так вещать и быть информационным ресурсом, этого уже недостаточно в наше время. Поэтому я вам желаю успехов, я вам желаю новых творческих проектов, я вам желаю хорошего, благоприятного, интересного эфира, и чтобы обязательно у вас был такой благодарный, хороший слушатель. Будем будить наш самый любимый город. Просыпайтесь. Ну, а сейчас я хочу представить рубрику под названием «Откуда берутся эти?». Гостям урачыстасці першым у горадзе прыадчынілі заслону таямніцы. Гэта ранішняе шоу «Разбудильник». У прамым эфіры па буднях з 7 до 9:00 вядучыя Ілля Холод, Александр Майрын і Наталья Орлович будуць дапамагаць прачынацца жыхарам Молодечна. Што рыхтуе новы дзень, куды схадзіць і што варта ўбачыць, слухачам абяцаюць шмат інтэрактыву, розыгрышаў карыснай інфармацыі і самае галоўнае добрыя музыкі і прызы. Госці пазнаёміліся з калектывам сонечнага радыё, іх ідэямі і творчымі планамі і нават самі паспрабавалі сябе ў ролі радыёвядучых, праўда, не ў прамым эфіры. Мы когда добираемся до работы, кругом нас это, в принципе, радио всегда звучит в нашей жизни, но когда ты попадаешь на самом деле в то место, где происходит все вот это таинство, то, конечно, это впечатляет. И сама атмосфера, и то, на какой аппаратуре люди работают. Для Молодеченского района это важно, потому что сегодня мы уже говорим о том, что у нас есть телевидение, и не в каждом уголке нашей страны есть свое собственное телевидение. Мы этим очень гордимся. Сегодня мы уже говорим о том, что у нас появилось наше радио. И то, что мы можем вещать и доносить информацию не только до жителей нашего района, но и соседних районов, это очень важно. Ад зараджэння ідэі да першага ўключэння прайшло каля 2 гадоў. Працэс вельмі доўгі і дарагі, каля 50 тысяч рублёў з бюджэту тэлевізійнай вяшчальнай сеткі. Закуплена сучаснае абсталяванне, яно адказвае усім сусветным стандартам. Добраўпарадкавана студыя і створаны ўсе ўмовы для плённай працы радышчыкаў. Кансультатыўную дапамогу аказвалі піцерскія спецыялісты, а таксама экс-праграмны дырэктар адной з топавых беларускіх радыёстанцый Дмітрый Скараходаў. Ён жа ураджэнец Молодечна. Мы изучали опыт других радиостанций, катались в другие области, консультировались со специалистами, но теперь я могу сказать, что это радиостанция с высокотехнологичным оборудованием, соответствующая всем европейским стандартам.
У камандзе як вопытныя людзі, так і цалкам новыя імёны з індывідуальным падходам да стварэння радыёпраграм. Дарэчы, асаблівым каманда пастаралася зрабіць усё. Перш чым стварыць аўтарскую канцэпцыю, вывучылі патрэбы аўдыторыі і рынок мас-медыа. Молодечная FM, солнечное радио – это 75% музыкального контента, 10% рекламы и 15% информации. Очень радостно, что несмотря на то, что мы скрывали выход в тестовом режиме, но информация просочилась в массы, и молодечницы узнали, что мы уже вещаем, хотя мы только отрабатывали звук, проверяли, как работает передатчик, но тем не менее нас слушали, нас хвалили, мы получали каждый день десятки отзывов с благодарностью, с пожеланиями. И более того, к нам даже пришли рекламодатели, несмотря на то, что мы вещали пока что только музыку. Молодечна FM будзе са сваімі слухачамі з 6 гадзін раніцы да самай поўначы. Неўзабаве пачне вяшчанне і ў інтэрнэт-прасторы, прычым кругласутачна. Кожны, хто настроіць свой радыёпрыёмнік на хвалю 89,2, заўсёды будзе ў цэнтры падзей і зараджаны энергіяй горада сонца. Эфір напоўніць забаўляльныя шоу, музычныя і інфарматыўныя праграмы, якія прэм'еры яшчэ будуць гучаць, да канца інтрыгу не раскрываюць. У планах каля 20 арыгінальных праектаў розных жанраў. Любы слухач можа стаць удзельнікам рубрыка, таксама рэкламным партнёрам. Дарэчы, пачуць Молодечна FM можна не толькі ў межах Маладзечынскага рэгіёна, але ў Вілейскім і Валужынскім, а таксама ў некаторых раёнах Мінска. Гэта значыць, сонечнае радыё можа скласці канкурэнцыю нават сталічным радыёстанцыям. Юлія Крук, Алексей Андрыеўскі, МКТБ. Педагоги повышают статус. На базе 6-й гімназіі адбыўся семінар-практыкум для настаўнікаў малодшых класаў школ района, якія абагульнілі і прадставілі вопыт сваёй дзейнасці, каб у будучым атрымаць вышэйшую катэгорыю. Гэта мерапрыемства не адзінае для тых, хто паставіў сабе мэту падняцца на прыступку вышэй у прафесійным плане. Каб атрымаць вышэйшую катэгорыю, настаўнікі павінны вытрымаць тэарэтычны экзамен, прадставіць на разгляд камісіі абагульнення ўласнага педагагічнага вопыту і распрацаваць вучэбныя заняткі ці выхаваўчыя мерапрыемствы. Работы нямала, але многія спадзяюцца, што атрыманне вышэйшай катэгорыі абавязкова паўплывае і на кар'ерны рост педагогаў. У многих учителей есть опыт, накоплено много материалов, но возникает необходимость их структурировать, выстроить и, скажем так, показать их эффективность. Вот в этом наша помощь, чтобы педагогам помочь разобраться, как это сделать и показать, представить свой опыт. На сегодняшний день вообще профессионалы, педагоги-профессионалы, они стремятся к получению высшей квалификационной категории, потому что это в целом и профессионализм, повышение своей профессиональной компетентности, но это также еще и определенный статус, который получает учитель благодаря тому, что у него появляется высшая квалификационная категория. Настрой на пазітыў і творчасць. Больш чым 5 год у дзённым аддзяленні знаходжання для людзей з інваліднасцю і пажылых грамадзян пры Маладзечынскім цэнтры сацабслугоўвання існуе аркестр шумавых інструментаў. Артысты не скардзяцца на свае лёсы і праблемы са здароўем, развучваюць новыя мелодыі, рыхтуюцца да чарговых конкурсаў і паездак у іншыя гарады. На рэпетыцыі незвычайнага творчага калектыву пабывала Алла Маркелова. Яны таленавітыя, дружныя, творчыя. Усе без выключэння 38 выхаванцаў аддзялення дзённага знаходжання для людзей з інваліднасцю і пажылых грамадзян артысты аркестра шумавых інструментаў. А пачыналася ўсё з ініцыятывы Марыі Фалей, бабулі Сергея Лямешкі. Яна больш чым 30 год адпрацавала выкладчыцай па класе баяна, любоў да музыкі перадала ўнуку. Удвух яны і выступалі час ад часу на розных мерапрыемствах. Увидела, как играют ребята литовские. И мне это очень понравилось. У меня зародилась такая мечта что-то сделать, организовать с нашими ребятами. И вот это все потихоньку мы начали, и все получилось. На пачатку сабралі інструменты. Кастаньеты, бубенчыкі, трашчоткі, дудкі, ксілафон падаравалі музычныя школы. Потым кожнаму інструменту шукалі выканаўцаў. Глядзелі, у каго што і як лепш атрымліваецца. Зразумела, што ні ў кого з артыстаў музычнай адукацыі няма, але затое ёсць вялікае жаданне іграць у аркестры. Сёння ў рэпертуары самадзейных музыкантаў каля 30 нумароў і мноства ўражанняў ад паездак на фестывалі і конкурсы па ўсёй Беларусі. Мы
на маршрутке ездим в Минск, в Брест, но на концерт нас хорошо встречают с улыбками, даже встают, когда мы играем на инструментах. Мы ездим по всем городам, где нас зовут, но самое больше в Минске. Шумовы аркестр назвалі настрой. Апошні, зразумела, можа быць розным, але ў нашым выпадку станоўчыя эмоцыі пераважаюць нашмат усе астатнія. Артысты выступаюць не толькі дзеля ўласнага самазацвярджэння, яны хочуць, каб іх зразумелі іншыя. Дзякуючы музыцы, людзі з інваліднасцю набываюць пэўны жыццёвы вопыт, а многія пераадольваюць у сабе няўпэўненасць і страх зносін з іншымі людзьмі. Это радость, и для них, когда видишь эти глаза, сияющие, сверкающие, сам очень довольный, преображаешься и думаешь, как хорошо, что что-то приносишь им какую-то радость в эту жизнь. Калі аркестр пачаў выязджаць з выступленнямі, знайшліся і спонсары, набылі ўсім касцюмы. Артысты, як кажуць, у даўгу не засталіся. Калі раней яны развучвалі народныя мелодыі Беларусі і іншых краін, то цяпер вырашылі перайсці на новы ўзровень. Мы хотим попробовать работу в новом направлении в эстрадном. И хотим попробовать с художественного фильма «Жить по Бальзаминову». Наталья Осипович вяртаецца да сваіх падапечных і ківае галавой. Артысты уважліва сочаць за рухамі рукі кіраўніка. Рэпетыцыя працягваецца ўсё як у звычайным аркестры. Музыка, між іншым, вельмі дзейсны псіхатэрапеўтычны сродак. Разам з ёй змяняецца і ўнутраны стан кожнага з артыстаў. Яны пачынаюць верыць у сябе і адкрывацца іншым. Алла Маркелова, Іван Бялкоў, МКТВ. Да тэмы здаровага ладу жыцця антытытунёвая інфармацыйна-адукацыйная акцыя пройдзе ў Беларусі з 12 па 15 лістапада. Штогод у рэспубліцы па ініцыятыве Міжнароднага саюза па барацьбе з ракам у трэці чацвер лістапада праходзіць дзень некурэння. Антытытунёвая акцыя прымеркавана менавіта да гэтага дня. Мэта акцыі зразумелая: прафілактыка захворванняў, звязаных з ужываннем тытуню, інфармаванне насельніцтва аб страшных наступствах ужывання дыму. Мы чувствуем вот это негативное влияние табака наибольшим образом по сравнению с другими нашими коллегами, потому что, естественно, табачный дым, он в первую очередь поражает органы дыхания. Что касается конкретно заболеваний, то, например, пневмонии, хронические бронхиты, бронхиальная астма, наверное, если статистически говорить, то связь с курением этих заболеваний достигает 80%, а иногда и выше в отдельных возрастных группах. Варта ведаць, што ад курэння пакутаюць не толькі органы дыхання. Спецыялісты сцвярджаюць, што негатыўнае ўздзеянне аказваецца на сардэчна-сасудзістую сістэму, органы стрававання, зроку, апорна-рухальны апарат і захворванне рэпрадуктыўнай сістэмы. Пры паступленні ў арганізм тытунёвага дыму парушаецца правядзенне нервовых імпульсаў, якія адказныя за стан большасці органаў і сістэм. Адсюль наступствы курэння, фарміраванне мноства паталогій. Па дадзеных Сусветнай арганізацыі здароўя, курэнне прыводзіць да смерці кожнага 10-га дарослага жыхара планеты. Цыгарэта – непросты прадукт, што складаецца з лістоў тытуню і паперы. Пры яе гарэнні вылучаецца больш за 4000 небяспечных хімічных рэчываў, сярод якіх ёсць смолы, бензол і мыш'як. Хотелось бы, чтобы те, кто нас смотрят, и люди, которые заинтересованы в своем здоровье, они понимали, что только от них зависит, какое будет их здоровье. И не хотелось бы, чтобы все ограничивалось именно акцией. Потому что акция подразумевает что-то одномоментное и приходящее. А работать над своим здоровьем надо каждый день. И постоянно, и всю жизнь. У гэтым годзе дзень некурэння будзе прысвечаны перш за ўсё онкалагічным захворванням, бо па дадзеных Міжнароднага саюза па барацьбе з ракам 30% смерцяў ад гэтага захворвання звязаны з курэннем. У прадаўжэнне тэмы «Не прапальвай сваё жыццё» – такая назва рэспубліканскай акцыі, якая пачынаецца з 12 лістапада. Яе мэта – папярэджанне пажараў і гібелі людзей з нагоды неасцярожнага абыходжання з агнём пры курэнні. Супрацоўнікі МНС нагадваюць грамадзянам, патрэбна быць уважлівымі да тых, хто знаходзіцца побач, і не забываць пра выкананне правіл асабістай і калектыўнай бяспекі. Устаноўка аўтаномнага пажарнага апавяшчальніка ў дамах і кватэрах многім жыхарам дапамагла пазбегнуць бяды. Акцыя пройдзе ў
ў 4 этапы и скончится 30 листопада. Основными проводимыми мероприятиями во время акции будет посещение домовладения малообеспеченной категории граждан, злоупотребляющей категории граждан. Также работники отдела будут выезжать в места с массовым пребыванием людей, торговые центры, учебные заведения. Будем доводить информацию о мерах по предупреждению пожаров, акцентировать внимание на недопустимость курения в постели в состоянии алкогольного опьянения, а также на иные распространенные причины возникновения пожара. Крама «Зімалета» пачала працаваць у новым корпусе гандлёвага цэнтра «Спутнік». Крама прапануе вялікі выбар адзення і абутку для дзяцей і дарослых па даступных цэнах. Першыя пакупнікі прынялі ўдзел у бяспройгрышнай латарэі і атрымалі магчымасць выйграць каштоўныя падарункі. Падрабязнасці ў нашым сюжэце. Ассартымент тавару і здзівіў і парадаваў першых пакупнікоў. «Зімалета» прапануе вялікі выбар мужчынскага, жаночага і дзіцячага адзення і абутку. Шырокі размерны шэраг, разнастайныя фасоны і мадэлі, а самае галоўнае – усё гэта па даступных цэнах. У «Зімалета» можна апрануць усю сям'ю, а таксама набыць коўдры, падушкі, пастельную бялізну, сумкі і іншыя тавары. У гонар адкрыцця крамы тыя, хто зрабілі пакупку на суму ад 50 рублёў і вышэй, атрымалі магчымасць прыняць удзел у бяспройгрышнай латарэі. Сярод прызоў – коўдры, пледы, падушкі, бытавая тэхніка і іншыя патрэбныя ў кожнай хаце рэчы. Увидела рекламу, решила посетить. Приобрела для себя подарки на будущее свой день рождения. Во вторник день рождения юбилей. Также участвовала в беспроигрышной лотерее. Выиграла 3 подарка еще. Термос, плед и подушка была в подарок. Я вижу впервые такой магазин, где можно что-то выиграть и принести подарок для своих родных. Будем всегда приходить и радоваться новым покупкам. Надеюсь, что нас магазин будет каждый раз радовать. Галоўнымі прызамі сталі мікрахвалевая печ і пыласос. Інтрыга захоўвалася практычна да канца розыгрышу. Удача усміхнулася жыхарцы Маладзечна Людміле Барейка. Что-то не открывается, наверное, суперприз. Микроволновая печь. Я купила 3 платья, очень большой выбор, очень хорошее качество. И вот как раз получилось 2 шанса выиграть. Дочка вытянула 2 билетика. И вот мы выиграли плед и микроволновую печь. Поэтому очень рада, очень неожиданно. Як запэўніла пераможца, новенькая мікрахвалёўка у яе сям'і рэч патрэбная. Падарункі ў гэты дзень атрымалі дзесяткі пакупнікоў. Амаль усе з іх запэўнілі, што яшчэ не адзін раз завітаюць у краму «Зімалета». Цяпер дзейнічае зніжка 40% на сезонныя калекцыі. А таксама ўсе пакупнікі бясплатна атрымліваюць дысконтную карту. Яна дае права на зніжку 5% не толькі ў «Зімалета», але і ў крамах партнёрах «Алім» і «Фэмілі». Адрас крамы «Зімалета» – вуліца Вялікі гасцінец, 67А, другі паверх. У лесе пад Маладзечна з'явілася незвычайная жывёла. Норка-альбінос знайшла сабе прытулак у яловых галінках, якія засталіся пасля вырубкі леса. Цікава, што звярок кантактуе з людзьмі, блізка падыходзіць да чалавека і не пужаецца яго. Я прыйшоў у госці да сваёй маці, і яны мне паведамілі разам з мужам пра тое, што ў маладзечанскім лесе з'явілася норка-альбінос, якую леснікі пастаянна падкармліваюць апошні тыдзень-два. Вось потым праз некалькі дзён я прыйшоў сюды з сынам, сам яе пабачыў, мы яе пакармілі і зрабіў пост в Фейсбуку. Знаёмыя лясной прыгажуні выказалі меркаванне, што норка была хатнім гадаванцам, але гаспадар не справіўся з пераборлівым характарам і, магчыма, ад яе пазбавіўся. Але сама жывёла ўжо наўрад ці зможа перажыць зіму, яна прызвычаілася атрымоўваць ежу, а не здабываць яе. Цяпер Ян Лагвіновіч шукае новага сябра для норкі-альбіноса, адказнага і любячага. Калектыў рэдакцыі МКТБ будзе сачыць за прадаўжэннем гісторыі пра норку-альбіноса. Гэта ўсе навіны, пра што мы паспяваем вам расказаць адразу пасля кароткай рэкламы. Падрабязны прагноз надвор'я на тыдзень. Я ж з вамі развітваюся. Усяго добрага і да сустрэчы.